Ваня, что ж зараз будет? Катя, слухай, не хвалюйся. Все будет добре, я ее и тобой любить буду. Телевершина ж 13-я. Все будет добре. Іван Падрэс меў рацыю. Для тэлеканала АНТ, які ў гэтым годзе сустракаў таленавітых творцаў беларускага тэлебачання пад дахам Палаца Рэспублікі, 13-я стала шчаслівай. Але пашчасціла не толькі прадстаўнікам другога нацыянальнага. Сёлета рэкордная колькасць статуэтак, 25 у асноўных намінацыях і дадатковыя 4 у спецыяльных, апынулася ў належных руках. Прычым яшчэ адной прыемнай асаблівасцю нацыянальнай тэлевізійнай прэміі быў актыўны ўдзел рэгіянальных візуальных СМІ, імклівае развіццё якіх падкрэслілі члены журы. Во-первых, я бы отметил качество самого телевизионного контента региональных телеканалов. Во-вторых, в значительной степени расширена тематика программ региональных телевизионных каналов. В-третьих, заметно подросло профессиональное мастерство всех телевизионщиков. Ну и радует то, что к руководству телевизионными региональными каналами приходят люди, которые преданы этому делу. Рэгіянальшчыкі лёгкіх шляхоў не шукаюць. Сёлета яны старанна канкурыравалі з мінскімі калегамі. Вось толькі творчы імпэт абласных тэлевізіёншчыкаў, в асаблівасці з Брэста і Гомеля, у сталіцы належна ацанілі яшчэ летась. Таму не дзіўна, што абвяшчаць шэраг намінацый, пачынаючы з лепшай тэматычнай праграмы рэгіянальнага тэлебачання, было наканавана вядучай тэлерадыёкампаніі «Брэст» Кацярыне Нечапарук. Дарэчы, у першай жа аб'яўленай ёю намінацыі давялося віншаваць калег з роднай тэлестудыі. Побеждает история тэлерадыёкампаніі «Брэст». Летась каманда стваральнікаў гісторыі рамонту, якія ўбачылі свет спачатку на першым нацыянальным, а пасля і на Беларусь-4 Брэст, прывезла бронзу. Сёлета ўжо запаветную статуэтку. Акрамя таго, вядучая праекта Алеся Зелянко ўвайшла ў тройку лепшых рэгіянальных вядучых на думку журы 13-й тэлевяршыне. Аднак галоўны рэдактар тэлерадыёкампаніі «Брэст» упэўнена, мы можам і лепш, і больш. Потому что я думаю, что все зависит именно от наших ребят, от нашего профессионализма, от нашего желания работать, от нашего желания быть интересным зрителю. Зразумела, тэлебачанне – гэта камандная справа. Прычым у творчую каманду Брэста сапраўды ўваходзяць не толькі тэлевізійныя прафесіяналы, але і ўсе нашы нераўнадушныя гледачы. Тут відавочна працуе закон захавання творчай энергіі. Колькі аддасі, столькі і вернецца. Сейчас мы взяли эту вершину за лучшую тематическую региональную программу. Я надеюсь, что у нас будет больше хороших тематических региональных программ. Даже не ради того, чтобы мы получали статуэтки, а ради того, чтобы мы радовали своего зрителя, ради того, чтобы мы росли сами и ради того, чтобы наш зритель кричал четверо. А говоря вообще о качестве работы наших региональщиков, хочется им пожелать так держать. Што ж, вынікі абвешчаныя, адлік пайшоў. Да наступнай тэлевяршыні ўжо менш за 365 дзён. Працуем далей. Алеся Зелянко, Кацярына Страха, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».